Сёння Паша на судзе сказаў, што яго зноў перавялі ў карцер пару дзён таму. Вось, это той жа карцер, маленькае памяшканне, вады няма, прагулкі не дазволены, перадаюць перадачы, але кнігі, газеты, паперу, асадку не перадаюць. Карацей, жалезны зэдлік, і цэлы дзень сядзі на гэтым зэдліку. Такія ўмовы. Яго стан, па голасе я б сказала, што ён трымаецца, канешне, але ён бледны, схудалы, за месяц без сонца, без душа, можна ўявіць, як там сябе чалавек адчувае. Суддзя Савецкага району сталіцы Вера Галаўкова пакарала чарговымі 15 сотнямі арышту палітыка Паўла Северынца. Гэтым разам за заклік выходзіць на абсалютна законны пікет па зборы подпісаў у Менску, які меў месца ў чэрвені. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, гэта Белсадзум, з вамі Вітаў Ціўчык. А напярэдадні з ізалятараў на Акрэсціна выйшлі незарэгістраваныя ЦВК кандыдаты пратэсту Вераніка Мішчанка і Вольга Нікалайчык. А ў нас на сувязі уласна гаспадарня Вольга Нікалайчык, якая практычна месяц была за кратамі ў жудасных умовах. Добрый дзень. Добрый дзень. Спадарня Вольга, перадусім вітаю вас на волі, вельмі цешымся, што вы на свабодзе. Хацеў бы запытацца, як ваше здароўе? Дзякую за падтрымку. Здароўе ў мяне добрае зараз. Вельмі стомленая бессонніцамі. 30 дзён амаль што без сна. 30 дзён за кратамі, з іх 22 дні ў штрафным ізалятары. Штрафны ізалятар, што ён сябе ўяўляе? Распавядзіце, калі ласка. Коротко кажучы, гэта такі 2 на 2 каменны мяшок, бетонны, з бетонным полам. У маім выпадку гэта было в Ічу, першы паверх, вельмі вільготная сцяна, падлога з бетону, шконка прыкручваецца да сцяны, вертухай яе адкручвае у 10 вечара для таго, каб ты легла спаць, і ў 6 раніцы, без хвіліны 6, ён уже прыходзіць і прыкручвае назад. Ля шконкі стаіць зэдлік, які прячецца, калі шконка разбіраецца пад шконку, 20 сантиметров, 20 квадратных сантиметров. Ён, як кажуць, ён у мяне адбіўся уже на 5-й кропцы, таму што ён маленькі, і на ім праводзіш 16 гадзінаў. Камера, 3 крокі, і то хадзіць вельмі цяжка, тым больш зэдлік пасярэдзіне. Каля зэдліка таўчок савецкі без кабінкі, рукамойнік, у якім адключылі адразу гарячую халодную ваду. Гэта былі такія бонусы. Спадарня Вольга, памятаем, што акурат у Менску была гэтая аварыя з вадой у вадаправодзе, у тым ліку ў раёне, дзе знаходзіцца сам ізалятар, і людзі вельмі перажывалі, а што адбываецца там за кратамі? Што было ў гэты момант у вас? Да іх годнасці трэба адзначыць, што яны папярэдзілі ўсе камеры, я гэта чула, каб не набіралі ваду, і разносілі з бачкоў ваду, разлівалі ў пляшкі, але ў мяне і так ваду падавалі ў пляшках 2 літра на дзень, літр каб смыць, толчок, і літр там папіць, памыць рукі, там застираць бялізну нацельную, вось так вот. Вось такі был фармат. І яшчэ там акенца пад столямі, задраенае за кратамі, яно не адкрываецца ніколі, не выводзілі 23 дні на вуліцу, то бок прагулак не было. І таму, безумоўна, у гэтым фармаце зусім па-іншаму ўспрымаецца жыццё, прывыкаецца хутка. Сапраўды, таксама ў гэтыя дні пачалося ж лета, і былі перапады тэмператураў, былі і гарачыя дні, былі і прахалодныя. І як гэта ў вас выглядала? Без вентыляцыі, без нармальнага вакна, без магчымасці нават выйсці на вуліцу? Першыя 2 тыдні было настолькі халодна там і вільготна, што ў мяне на мне быў піджак, ён быў вільготны, мокры проста к вечару ўжо. І было страшна холадна. Усе ночы было вельмі холадна. Нават калі было сонца звонку, холадна было нават у тых камерах, куды пасля карцера, пасля ШЗА вывелі. Сапраўды, проста нельга было спаць першыя ночы зусім, таму што я хадзіла, падымалася, но нельга было яшчэ спаць вельмі шумна, там заўжды вельмі шумна на першым паверсе.
холод был сапраўдны, разумееце, то бок стылі ногі, рукі, і нават я уже дула на рукі, тому што цяплом, тому што стынулі рукі, і я вельмі была здзіўлена, што ўлетку так можа быць холодна. Ніякай гарачыні не адчувалася, тым больш у тыя першыя 2 тыдні былі навальніцы, гэта я чула, дождж, і вось это самае галоўнае для мяне, это катаванне тым холадам. Яны не далі ні матрасы. Спадарня Вольга, а ніякія цёплыя рэчы, ніякія там коўдры, нейкія пледы, нічога вам не прадавалі? Ну, канешне, не. Мне не аддалі сумку трывожную, якую я насіла з сабой адмыслова. Яны, першае, што зрабілі, яны забралі ўсе мае рэчы. Я паспела сверху схапіць шкарпэты і паспела сверху схапіць піджак і швэдру. Таму без гэтага я проста там акалела. Іх гэта не цікавіла па вызначэнні. Іх чалавек не цікавіць. Ягоныя пакуты і ягоныя нейкія жаданні не цікавяць. Апроч таго, што ўжо доктара, калі яны бачылі, што я сур'ёзна забалела там, яны мяне пачалі выклікаць доктара і ранкам, і вечары, ён кантраляваў мой стан, таму што мяне шпігавалі антыбіотыкамі, і я прастудзілася, безумоўна, гэты грыбок уеўся у лёгкія, ён уеўся ува ўсё ўжо літаральна, і дактары настойвалі на здымку ў шпіталі, мне турма не дазволіла ў шпіталь заехаць, і мяне проста дактары шпігавалі антыбіотыкамі, каб я проста там уже не расхварэлася вельмі сур'ёзна, быў вельмі моцны кашаль. Складана ўявіць, каб чалавека на 22 дні памясцілі ў карцер без нейкай палітычнай разнарадкі. А як вам тлумачылі вось гэтае нелюдскае абыходжанне з вамі? Не тлумачылі ніяк, яны зачынілі і ўсё. Ты задаеш ім пытанне, яны не адказваюць, таму я проста ім перастала задаваць увогуле пытанні, таму што прыніжацца, каб яны нешта тлумачылі, тое, што відавочна, што гэта рэпрэсіі, што гэта ціск, ну, неяк я палічыла гэта уже непатрэбна для сябе, і было ясна, што это проста загад зверху, вельмі зверху, было ясна, што это жорстка, што это рэпрэсіі. Ну, што пытацца у катаў, чаму яны цябе катуюць? Ім бачна чаму, і нам бачна, все разумеюць. Вось. Ну, калі я казала, што у мяне ныркі баляць, што у мяне кашаль, то дактароў мне звалі праз вакенцы, мерылі ціск, у меня гіпертэнзія была, гіпатонік. Весь час была першы тыдзень гіпертэнзія моцная. Вот этого холода, ад гэтага стрэсу я галадала першыя там 4 дні, і пасля я пачала есці, таму што я ўжо губляла прытомнасць на этой шконцы ад бяссонніцы, там насупраць камера была, жахліва крычала армянка, якая з Турцыі, здаецца, приехала, 10 дзён яе трымалі. Гэта быў нечалавечы крык всю ноч на працягу 5 сутак. Яна пад раніцу вырубалася, просто уже яна была высмактаная. Яна то плакала, то гучна пела, то яна крычала, білася літаральна нагамі ў этой дзверы. Гэта был такі жах. Я звала коридорных і казала, што я вас прашу, я же выйду, я просто буду біцца ва ўсе праабарончыя арганізацыі. Няўжо вы вытрымліваеце гэты крик? Яна памрэ ад, кажу, ад інсульта, ад інфаркта, у яе парвецца горла. Як вы можете это чуць? Яны просто усміхаліся, яны яе троллілі, падыходзілі, яна сигареты просила, кричала. Яна не ведала, што яна там робіць. Она звычайнай камеры была, і таксама поўная изоляция там, і таксама звычайныя камеры жахлівыя. І ведаеце, іх это забаўляла, яны яе троллілі, а я ледзьве не плакала ад гэтага жаху, як яны ўспрымаюць чалавечы боль. Гэта абсалютна нейкі такі садызм з іхнага боку, паводле вашага апісання. Таксама вядома, што падчас перабывання ў арышце спадар Павел Северынец парэзаў сабе руку. Тое, што Павел парэзаў жылы, я чула, ён выйшаў, ён сказал, я патрабую, каб вы вызвалі Вольгу Николайчык з ШИЗа, бо я ўскрыюся. После гэтага мяне так закалаціла. Я нічога пра Паўла не ведала. Пасля я чула, як зашлі да яго камеру, некі стогн, і пасля былі вельмі моцныя крыкі на калідоры. І мне падалося, што яго вывелі і збівалі. Вось я хачу, калі Павел выйдзе, пра гэта даведацца. Тое, што ён парэзаўся, чула, як пазвалі доктара, я не ведала, што там, кепска чутно было, камера побач, але кепска чутно праз дзверы. І я просто была ў жаху па шчырасці. Я просто
Павел выйдзе, я буду прасіць его ніколі такого не рабіць, не трэба звяртацца да рабоў, да садыстаў, ім усё роўна. Яны адзінае пра што клапаціліся, каб, не дай Бог, не выйшла это за межы некага такога стану, што чалавек патрапіць у шпіталь, што будзе праблема у іх уже іншай адказнасці, разумееце? Все они сочаць, каб ты, не дай Бог, не памёр там, каб было над кім здзеквацца, разумееце? А што б вы перадалі ўсё ж такі вось беларусам, тым масам беларусаў, мноства беларусаў, якія выступаюць супраць дзейнай улады, што рабіць вось у гэтай сітуацыі? Ніякія катаванні нікога не стрымаюць. Мы не дзеці, мы ведаем, на што яны здольныя, ілюзій няма ні ў кога. Будучыня дзяцей, небяспека гэтай будучыні пры Лукашэнку палохае значна больш, чым страх ад гэтых катаванняў. Разумееце, калі няма будучыні ні ў цябе, ні ў тваіх бацькоў, ні ў тваіх дзяцей, калі ператвараецца у канцлагер краіна, у гета, калі людзі робяцца рабамі, але не хочуць гэтага, то ніхто нікога не стрымае. У мяне ще 28 сотняў, я пайду туды с вялікай радасцю, што лёс мне падарыў такое цікавае выпрабаванне ў маім жыцці. Таму што я ведаю, што таго яно вартае, вызваленне штука каштоўная. І гэта тая маласць, якую мы можам зрабіць. Выбачаюся, мы не в акопе з стрэльбамі. Пасядзець на сотнях у турме на Акрэсціна — гэта не самая страшная ахвяра. Шчыра дзякую вам, спадарня Вольга, за размову. Нагадаю, што на сувязі была Вольга Нікалайчык, рэжысёр, а таксама палітычная актывістка, якая спрабавала стаць кандыдатам у прэзідэнты, кандыдатам пратэсту, якая перабывала ў арышце 30 дзён. З нагоды агучаных фактаў мы спрабавалі атрымаць афіцыйны каментар МУС. Алло. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый. Гэта Вітаўт Ціўчык, тэлеканал Белсат. Хацеў у вас запытацца такую рэч. Выйшлі з изолятора на Акрэсціна Вольга Нікалайчык і Вераніка Мішченка. Хацеў у вас запытацца, на якой падставе Вольгу Нікалайчык на 22 дні без тлумачэння прычыны кінулі ў карцер і адабралі ў яе ўсе рэчы? Позвоните, пожалуйста, в город, в ГУВД. А вы не можете пракаментаваць? Мне здаецца, гэта важная справа, якая датычыць усёй краіны. Перезвоните в ГУВД. Все, я занят, извините, до свидания. Аднак на тэлефон прэс-службы ГУ Менгарвыканкаму, куды нас перанакіравалі, у працоўны час ніхто гэтак і не адказаў. Між тым, сёння Змітра Паліенку даставілі ў Першамайскі суд сталіцы, дзе суддзя Анастасія Ляковская пакарала яго 15 сотнямі арышту. Але яшчэ да сканчэння судовага паседжання Змітра Паліенку схапілі 6 амапаўцаў. Ён паспеў паведаміць, што супраць яго завезеная крымінальная справа, нібыта за абразу міліцыянта. А ў кватэру, дзе жыў Зміцер Паліенка, прыйшлі з ператрусам. Дима поднялся со скамьи и направился к выходу. Ему пытались забаррикадировать тоже выход из зала суда. Он все-таки вышел, я пошла за ним, в общем. И в коридоре сразу же его начали хватать сотрудники в гражданском. Там был человек по фамилии Астафьев, который постоянно находится на судебных процессах и мероприятиях, в которых участвует оппозиция. То есть такой специализируется поэтому. Перед этим Астафьев срывал с Димы, у Димы была табличка, таких как мы 97%. Он ее срывал с него, вел себя агрессивно, вызывающе. Вот Астафьев в компании со своими друзьями начали крутить Диму. Я начала снимать на мобильный телефон. На меня напали 3 сотрудника суда, 3 милиционера. Начали меня валить на пол, крутить мне руки, отнимать телефон, били. Я вырвалась и побежала за здание суда, потому что видела, что Диму через черный ход начали выводить. Я добежала, увидела на пороге компанию сотрудников милиции и увидела машину, в которой сидели вот эти в гражданской одежде неизвестные мне люди. Там был только Астафьев, которого я узнала, и был среди них Дима. Дима успел помахать рукой, и его увезли в неизвестном направлении.
На прэзідэнцкіх выбарах не будзе назіральнікаў парламенцкай асамблеі АБСЕ, паведаміў чале з палаты прадстаўнікоў Андрэй Савіных. Паводле яго, дэлегацыя не прыняла запрашэнне беларускага боку пра сітуацыю з каронавірусам, але яшчэ 2 тыдні таму міністр замежных справаў Владзімір Макей заяўляў, што беларускі бок не вызначыўся, ці будзе запрашаць назіральнікаў. Справу каментуе Анатоль Лябедзька з еўрапейскага дыялогу, а адразу пасля гэтага каментара размова з Александром Юрэвічам, беларусам у Іспаніі, якому прыйшлі ананімныя пагрозы за арганізацыю акцыі «Салідарнасці». Яны зараз спрабуюць заяву парламенцкай асамблеі АБСЕ выкарыстаць на сваю карысць. Маўляў, мы адчыняем дзверы, а яны ехаць не хочуць. Гэта будзе гучаць з афіцыйных інфармацыйных каналаў, і на гэтым будзе адбудована прапаганда. Але гэта ніякім чынам не ўплывае на адносіны міжнародных арганізацый для таго, што адбываецца ў Беларусі. І, канешне ж, ацэнка будзе. Яна будзе там не па выніках наглядання, але па вынікам маніторинга сітуацыі, які можна ладзіць і не знаходзіцца непасрэдна ў Беларусі. Па-другое, ўсё ж такі ёсць нацыянальныя наглядальнікі. Я маю на ўвазе не тых, хто будуць прадстаўляць Александра Лукашенка, дзяржаўныя структуры, але ёсць праваабаронцы, якія арганізоўваюць нагляданне, ёсць нагляданне, якое арганізуюць апазіцыйныя партыі, якія, на жаль, не прадстаўлены у камісіях выбарчых, але паспрабуюць арганізаваць нагляданне. Таму я думаю, што інфармацыі для таго, каб міжнародныя арганізацыі, у тым ліку парламенцкая асамблея, АБСЕ, парламенцкая асамблея Рады Еўропы, ДЗІПЧ АБСЕ, Еўрапейскі парламент, Еўрапейская камісія, іх будзе дастаткова, каб ўсё ж такі даць адзнаку гэтай выбарчай прэзідэнцкай кампаніі. А будзе змаганне паміж прапагандай і паміж ўсё ж такі нейкім аб'ектыўным аналізам таго, што адбываецца ў Беларусі. Спадар Анатоль, уласна, усе мінулыя гады, бадай пачынаючы з 1996 году, міжнародныя назіральнікі, у тым ліку ад ПА АБСЕ, былі ў Беларусі, і заўсёды быў негатыўны вердыкт аб тым, што выбары ў Беларусі не адпавядаюць стандартам АБСЕ. Але тым не менш, нічога ў Беларусі з таго часу не змянілася. Дык у чым увогуле, скажем так, была важнасць назірання, у чым была важнасць, каб гэтая місія прыязджала ў Беларусь? Ўсё ж такі перамены ёсць і змены ёсць, толькі яны да горшага. Ніколі выбарчыя кампаніі, а іх у нас было 5 прэзідэнцкіх і 6 парламенцкіх, якія арганізоўвала Ярмошына, сілавыя структуры Александр Лукашенко. І ніводная з гэтай кампаній не атрымала станоўчую адзнаку. І заўсёды галоўны вердыкт быў, што не існуе міжнароднай легітымнасці ў выбарчых кампаніях, якія ладзіліся ў Беларусі. Зараз тренд такі, што мы заўважаем пагаршэнне якасці правапрымяняльнай практыкі. Мы бачым, што ніколі на такой стадыі выбарчыя кампаніі не пачыналіся так брутальна. Канешне, у першую чаргу тут, відаць, усё ж такі пацерпяць альтэрнатыўныя кандыдаты ў прэзідэнты, калі яны яшчэ будуць зарэгістраваны. Таму што наяўнасць міжнародных наглядальнікаў, асабліва АБСЕ, парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, яна ўсё ж такі была такім стрымліваючым фактарам для таго, хто арганізоўваў у Беларусі там саму выбарчую кампанію, падлік галасоў. Зараз такіх стрымліваючых фактараў не будзе. Што датычна высноў і вынікаў, то я думаю, што яны будуць больш жорсткія. Літаральна заўтра у слуханні ў еўрапейскім парламенце, і зноў жа мы бачым заяву, якую падпісалі дзесяткі дэпутатаў еўрапейскага парламента. Гэта зварот да кіраўніцтва еўрапейскага звяза. І менавіта там акцэнт, які пачаў гучаць у апошні час даволі моцна, гэта магчымасць увядзення санкцый у даволі такой вялікай колькасці ў адносінах да тых, хто парушае і заканадаўства Рэспублікі Беларусь, і міжнародныя абавязкі нашай краіны. Ці гэта азначае, што будуць заўтра дэбаты ў Еўрапарламенце, што гучаць таксама заклікі аб санкцыях супраць прадстаўнікоў уладаў Беларусі? Ці гэта азначае, што ўсё ж такі на захадзе так ці іначай, але заўважаюць, што ў нас адбываецца? Немагчыма
не заўважыць тыя падзеі, якія зараз разгортваюцца ў Беларусі. Ні на захадзе, ні на ўсходзе, ні на поўдні, ні на поўначы. Ну, па-першае, адзначым, што у нас 25 палітычных вязняў. А гэта азначае, што праваабаронцы свету грукаюць у дзверы палітыкаў. Это азначае, што Беларусь зноў у фокусе увагі міжнародных сродкаў масавай інфармацыі. А мас-медыа і на захадзе, на ўсходзе чытаюць і палітыкі, і падаткаплацельшчыкі. Па-трэцяе, мы заўважаем вот эту хвалю, якую арганізавалі беларусы за межамі краіны, тыя, хто сёння не жывуць у Беларусі. Такой хвалі ніколі не было, пачынаючы ад там Новай Зеландыі, Аўстраліі, заканчваючы там Літвой і Польшай. І гэта таксама заўважае міжнародная супольнасць. Таму на гэта нельга не рэагаваць. І я думаю, што гэта не апошнія дэбаты, не апошнія слуханні. Я прагназую і сам буду далучацца да таго, каб такія слуханні адбываліся не толькі ў міжнародных арганізацыях, але і ў нацыянальных парламентах. Это таксама вельмі важна, каб гэтая хваля была як мага больш шырокай, таму што тое, што адбываецца сёння ў Беларусі, гэта натуральна ў першую чаргу датычыць тых, хто тут пражывае, 9,5 мільёнаў грамадзянаў Беларусі. Але разам з тым, калі мы гаворым, што беларускі дом у еўрапейскім квартале, то гэта азначае, што мы частка еўрапейскай, еўраатлантычнай супольнасці. І Беларусь на сённяшні дзень знаходзіцца сярод чальцоў многіх арганізацый. Гэта і тая ж самая АБСЕ, парламенцкая асамблея АБСЕ, гэта ААН. І натуральна, што мы бралі на сябе пэўныя абавязкі, якія мусім выконваць. Таму значэнне гэтых дэбатаў, гэтых слуханняў, гэта яшчэ раз нагадаць, што Беларусь у цэнтры ўвагі. Пакуль мы ў міжнародным парадку дня, гэта азначае, што ў нас ёсць шанец на міжнародную салідарнасць. Ну і мы ж разумеем, што Беларусь сёння ў такім стане эканамічным і сацыяльным, што яна вельмі залежыць ад міжнароднай падтрымкі. Нават ад тых грантаў, якія ў апошнія гады масава пайшлі ў Беларусь, яны ж могуць спыніцца. Таксама, якія становяцца і крэдытныя лініі. Таксама могуць быць і кропкавыя санкцыі ў адносінах да чыноўнікаў, да чальцоў тых камісій, дзе фальсіфікуюць вынікі галасавання амаль 7 мільёнаў грамадзянаў Беларусі. То бок, усё ж такі, вось гэтая салідарнасць беларусаў па ўсім свеце дае плён, не толькі такі сімвалічны, але можа нават і перарадзіцца ў практычны. Дзякую вам за гэтую размову. На сувязі быў Анатоль Лябедзька, Еўрапейскі дыялог. А у нас на сувязі спадар Александр Юрэвіч, беларус, які жыве ў Іспаніі, у Каталоніі. Добрый дзень. Добрый дзень. Спадар Александр, распавядзіце, калі ласка, хто вам тэлефанаваў і чым пагражалі? Звонок был 23 июня. Во второй половине дня звонок был закрытым. Объясню, почему я поднял трубку, потому что стараемся обычно этого не делать, но здесь звонят местные власти обычно по закрытому номеру. Вот. Я был уверен, что мне звонит из комиссарии, так как мы организовывали акцию, они периодически звонили в течение дня для подтверждения деталей акции, манифестации, куда мы пойдем, как мы будем себе, где мы будем, сколько нас человек. Вот. Человек представился просто работником посольства. Все. Не было сказано ни... Имя, прозвище не назвал? Нет. Вы знаете, даже опешил, я даже не спросил у него, кто вы и что, потому что это все произошло буквально за секунд 30, потом как бы монотонно мне пояснилось, что я на вашем месте бы не организовывал ничего, не занимался бы этим, потому что вам еще придется обращаться к нам, было сказано, и потом было сказано обращаться к нам для продления чего, для делания документов или для получения документов. Вот что-то так было сказано, и со мной не попрощались, ничего, просто положили трубку. То бок вы арганізоўваеце акцыю, маніфестацыю салідарнасці з Беларусю ў свабоднай краіне, ў Іспаніі. Так. І вам хтосьці, хто прадстаўляецца работнікам амбасады, яшчэ мае такую нахабнасць такі пагражаць за ваше волевыяўленне?
Ну, сильно на угрозу это не было похоже. Мне было, наверное, больше как предупреждение, мне кажется. Мне больше рекомендовали. Вы знаете, ну и плюс это был монолог. Угроза — это когда все-таки человеком пытаются что-то сделать, а мне здесь просто был произнесен какой-то вот такой непонятный текст, и понятный довольно-таки, но разговаривать со мной, похоже, никто не собирался. Спадар Александр, а як вы реагуете вось на такі тэкст, які вам хтось агучыў? Ну, вначале я опешил, вначале я не понимал, потом я поговорил с коллегами, естественно, связался с родными, так как раз мой телефон был известен, я связался здесь с Министерством внутренних дел по системе безопасности, они мне объяснили, что если по дипмиссии с ними связывается та или иная страна и спрашивает о тех или иных мероприятиях подобного рода, они дают информацию. Вот что мне было отвечено. То есть дали они или нет, мне никто не озвучил. Ну, понятно, это министерство. Вот. Отсюда я сделал лично выводы, что, значит, все-таки мои данные у них есть. Так как запрос делается по электронной сети, там я указываю свой email, свой телефон, номер телефона, поэтому, ну, министерство как бы все эти данные есть. Плюс мы провели 2 акции. А ці вы працягнеце рабіць вось гэтыя акцыі салідарнасці з Беларусью? Теперь еще больше. После второго раза, после вчерашнего выступления и после прочтения в «Белорусы в Европе» у нас есть чат, где ребята начали писать из Чехии, из Германии. У них были похожие ситуации, были угрозы их родственникам. В Тутбай выпустил тоже статью, что парень из Испании высказался про это и пришли с обыском. То есть это только подталкивает. Мои коллеги тоже ко мне присоединяются все по акции. Мы заявляем от имени белорусов в Каталонии, что мы с утроенной силой начнем это делать. Мы выходили в Йорет-де-Мар 10 человек, теперь мы будем выходить и в маленьком городе на 10 человек, даже если необходимо 2 человека с флагом. Но мы будем поддерживать наших соотечественников, потому что этому нужно положить конец. Такого отношения к людям это недопустимо. Дякую вам вялікі, спадар Александр. Нагадаю, на сувязі був Александр Юревич, беларус з Іспаніі, з Каталоніі, які суарганізоўвае акцыі салідарнасці з Беларусью. 2 дні мы спрабавалі датэлефанавацца да амбасады Беларусі ў Іспаніі па каментар, аднак, падобна як і з прэс-службай менскай міліцыі, ніхто не браў слухаўку. Але, нягледзячы на ўсе хітрыкі і запужванні, праўда ўсё роўна пераможа. З вами быў Вітаўт Ціўчык, гэта Белсадзум, а на развітанне мелодыя, якая становіцца народнай. Разбуры, турмы, муры. Гэтым разам у незвычайным выкананні.